Я ў пэўны момант задумалася, вельмі так заклапацілася пра там ок, я працую, у мяне штосьці ёсць, а вот што далей? І мне неяк стала незразумела, як бы што я павінна рабіць, як бы на чым фокусавацца. І вот гэты інтарэс, як бы я зразумела, што я хочу працягваць сваю адукацыю. І першае, на што я звярнула ўвагу, там пачала чым цікавіцца, гэта там рознымі праграмамі магістэрскімі ва універсітэтах в Літве, в Польшы, у іншых краінах. Але моя дзейнасць, там мой лад жыцця, ён пазнаёміў мяне з гэтымі людзьмі, якія сёння ствараюць летучы універсітэт. Мне спатрэбілася даволі працяглы час, каб зразумець, што гэта і ввогуле для чаго. Але калі я уже так больш-менш паглыбілася як бы у гэты кантэкст, я зразумела, што вот тое месца, дзе я магу сёння задаволіць сваю патрэбу і неяк супакоіць вот этой турботы наконт того, вот як мне развівацца, што мне рабіць, што мне вывучаць, што мне даследаваць і гэтак далей. Я падумала, што наўрад ці трэба кудысьці ехаць, калі гэтыя людзі, якія сёння могуць табе ў гэтым дапамагчы, ёсць тут у Мінску. Летучы ён таму, што не паўзучы, таму што не прывязаны да зямлі, а хутчэй імкнецца да вышыняў, да неба з аднаго боку. А з другого боку ён, на жаль, летучы, бо у нашых умовах, у нашай краіне, дзе ніякая самадзейнасць, ніякая ініцыятыва не можа існаваць без дазволу дзяржавы і так далей, прыходзіцца кожнай ініцыятыве нейкім чынам быць пэўнымі летуценнікамі, да? І мы ў гэтым сэнсе лятучыя, бо летуценнікі. Мы праводзім мерапрыемствы то там, у розных месцах, бо шмат каму не падабаецца, напэўна, тое, што мы робім. І прыходзіцца вось так лётаць. Як гэта выглядае, і я думаю, што не варта гэта параўноўваць як бы з універсітэтамі, якія працуюць сёння в Беларусі, які ты скончыў, альбо са школамі, альбо з нейкімі NGO-шнымі адукацыйнымі праектамі. Гэта дастаткова унікальная рэч, і як бы вот і пішуць, і гавораць это ўвесь час людзі, якія замыслілі гэты універсітэт, што мы робім гэта без нейкага там образа і падобия. Вось. І выглядае ўсё дастаткова свабодна, але гэту свабоду, можа быць, нашим людям будет цяжка зразумець, але это класна, што ты свабодны ў выбары курсаў, ты свабодны ў наведванні, там ніхто не стаіць, энкі не ставіць і адзнакі не ставіць. Але гэта свабода, яна як бы накладае на цябе шмат адказнасці, і гэта праяўляецца в прынцыпе адразу, калі ты што-то пропускаеш, не робіш, то бок твоя бездзейнасць, она в прынцыпе адразу адчуваецца, паколькі трапляючы зноў гэты асяродак, вельмі цяжка быць на роўных, размаўляць на роўных, штосьці абмяркоўваць, вучыцца далей. Вось, выглядае, як бы прыкладна так. Ёсць курсы, ёсць расклад, ёсць выкладчык, ёсць студэнты, ёсць камунікацыя, ёсць вельмі добры сайт, дыстанцыйная платформа, група в Фейсбуку, то бок такія, я бы сказала, што сродкі для камунікацыі, яны, в прынцыпе, створаны. Вот пытанне толькі цікавае, як ты імі карыстаешся. Віды дзейнасці ў лятучым універсітэце сапраўды адрозніваюцца ад відаў дзейнасці ў звычайным універсітэце. Тут пры тым, што калі чалавек хоча проста класаў, у якіх можна сядзець і чагосьці навучыцца, то яны там таксама ёсць, але мэта гэтых класаў іншая. Там ёсць асноўныя курсы, якія ўводзяць у стыхію інтэлектуальнага дыскурсу.
якія вучаць чалавека арыентавацца ў інтэлектуальным акадэмічным дыскурсе, то есть якія не перакладаюць веды там з кніжкі ў чалавечую галаву ці з галавы выкладчыка ў галаву студэнта, а якія менавіта прымушаюць гэта слухача, хутчэй больш падыходзіць слова слухач альбо удзельнік курса, чым студэнт, прымушаюць яго менавіта змушаюць яго пачаць самастойна арыентавацца вот в этом інтэлектуальным дыскурсе. І потым яшчэ з гэтага года пачынаецца вельмі цікавая рэч замест курсаў, хутчэй вот такія школы і майстэрні, у якіх чалавек, які ўжо больш-менш усталяваны мысляр, той, хто займаецца нейкай інтэлектуальнай практыкай у Беларусі, будзе працягваць займацца сваёй інтэлектуальнай практыкай, але ў прысутнасці слухачоў і гледачоў гэтага курса. Значит, людзі будуць проста далучацца да працэсу вот гэтых інтэлектуальных практык, акадэмічных практык, проста глядзець, што адбываецца, як і дзеля чаго і што з гэтага будзе, і можна взяць проста вот наўпроставы ўдзел у гэтым. Вось. І апроч гэтага адбываецца вельмі цікавая рэч, якая в прынцыпе неабходная для любого універсітэту, гэта выхад на грамадства, вот некую грамада творчую, нацыя творчую дзейнасць, якую павінен выконваць універсітэт. Вот пакуль што гэта як бы цыкл лекцыі Урбі et Орбі, якія вот універсітэт скіроўвае да гораду і сусвету. Апроч таго, ёсць некалькі момантаў у універсітэце, калі універсітэт прапаноўвае сваім удзельнікам адрэфлексаваць над тым, што адбываецца, падумаць, куды мы прыйшлі, адкуль мы прыйшлі, куды мы выйшлі, дзе мы апынемся. Гэта ёсць так званая арганізацыйна-дзейсная гульня і летняя школа. Это момент, де калі сапраўды можна падумаць, дзе мы, хто мы і куды нам ісці далей. Мы разам, і выкладчыкі, і слухачы летучага універсітэта марым аб тым, каб у якасці выкладчыкаў, у якасці лектараў у летучым універсітэце былі самыя выбітныя людзі Беларусі і Мінску. І на сённяшні дзень мы так і імкнемся. Паглядзіце ўвесь спіс людзей, якія чыталі ў нас публічныя лекцыі, якія вядуць заняткі. Гэта найбольш дынамічна дынамічныя грамадскія дзеячы і адмыслоўцы ў сваіх галінах. Пачынаючы, напрыклад, я проста не буду гадаць, скажам, з першай лекцыі публічнай, там, гэта Сергей Харэўскі. Напэўна, чалавек, які не толькі самы, напэўна, знакаміты чалавек, які ведае ўсю Беларусь, прахадзіў яе пешу, але ж і чалавек, які навучыў расейцаў, іншых людзей, якія пішуць на кірыліцы, каліграфіі кітайскай і арабскай. Гэта там выбітны доктар тэалогіі, чалавек вельмі адмысловы, Ірына Дубінецкая. І шмат яшчэ імёнаў я мог бы назваць людзей, якія першыя ў сваіх галінах. Чым па-добраму ўразілі мяне слухачы летучага універсітэта, гэта сваёй мэтанакіраванасцю, сваёй моцнай матывацыяй. Сёння, калі кожны лічыць, што калі у яго ёсць інтэрнэт, ён можа нібы ўсё знайсці у Вікіпедыі, вось гэта жаданне паслухаць людзей, якія не толькі нешта ведаюць, валодаюць нейкім багажом ведаў, але і тых людзей, якія выслаўляюць нейкія ідэі, нараджаюць тыя ідэі. Вось гэта бесцэнна. Таму што нам сёння, в нашу эпоху, люта бракуе вось этого людскага контакту, абмена досведам, абмену ідэямі, магчымасць у вольнай дыскусіі ці ўжо па-за, скажам, лекцыі, штосьці спытаць у выкладчыка. Гэта унікальны шанец, унікальная магчымасць. У наш час, у нашай краіне, дзе гэтыя дыпломы абясцэніліся цалкам, дзе людзей з нейкімі сапраўднымі ці несапраўднымі дыпломамі, граматамі і так праз меру, і трэба зазначыць, дзяржава зрабіла ўсё, каб знівеляваць, эразіраваць вось эту павагу да гэтых дыпломаў.
і да гэтых ступенёў вялікае значэнне это в прынцыпе не мае в нашай сітуацыі. Пагатоў, што тыя, хто ходзіць в універсітэт, так ці інакш мае дыплом. Кожны з нас мае нейкія дыпломы. Хто школьныя, хто вучылішныя, хто універсітэцкія. І досвед паказвае апошніх гадоў, што ніводзін самы прыгожы дыплом не вырашае вашых праблем і не гарантуе в нашай краіне нічога. Але вось што можа гарантаваць вам наведванне універсітэта, нашего лятучего университета, дык это тое, что вы там чаму-нибудь навучыцеся. Навучыцеся выяўляць сваю думку, навучыцеся паважаць, можа быть, спрэчную думку іншая. Навучыцеся уяўляць сабе, наколькі гэтыя думкі могуць быць рознымі і наколькі гэтых думак, а не фармальных нейкіх ведаў, я ўжо не кажу пра нейкія фармальныя адзнакі ў нейкіх табелях, патрэбныя нашай краіне сёння. У гэтым для мяне адказ на пытанне, чаму варта ісці ў летучы універсітэт, не гледзячы на тое, што там не даюць дыплому. Але я нават не стала бы рабіць летучы універсітэт, я нават не стала бы рабіць рэкламы летучаму універсітэту, там рэкламаваць, заклікаць туды сваіх сяброў, знаёмых і гэтак далей. Я расказваю пра то, што гэта такое, наколькі я сама разумею, наколькі я сама паспела гэта ўсвядоміць. І раблю так, каб чалавек сам зацікавіўся і сам пачаў пра гэта чытаць, пра гэта думаць, і сам пачаў шукаць магчымасці прыйсці, знайсці людзей, якія могуць яму пра гэта расказаць. І таксама вельмі важны аспект, калі ты сам разумееш, што ты ў пошуку і што вот дзесьці тут ты можаш знайсці адказы на тыя пытанні, якія для цябе зараз важнымі з'яўляюцца. У вас будзе галава трохі на месцы. А спецыяльнасць гэта як вопратка, да? Яна па надвор'ю, яна па сітуацыі прыдатная. Нельга хадзіць на стадыён у вячэрніх строях і наадварот, калі вы ідзеце на афіцыйны прыём, то не трэба абуваць красоўкі, напрыклад. Так і спецыяльнасць гэта тое, што патрэбна, калі вы уладкоўваецеся на працу. А калі вы прыходзіце набываць веды ці стаць трохі разумнейшым, не думайце пра тое, дзе вы гэта будзеце выкарыстоўваць. Думайце пра самі веды. А потым выкарыстанне ўжо будзе там, дзе яно спатрэбіцца, да месца. Хоць і не ўсімі прымаецца моя версія, але ж я лічу, што летучы універсітэт дае кампенсаторную адукацыю. Ён кампенсіруе тое, чаго не хапае ў сучаснай універсітэцкай адукацыі ў Беларусі, а можа і не толькі ў Беларусі. Мы даем тое, што людзям з вышэйшай сапраўды адукацыі патрэбна, і тое, што яны не могуць набыць у сучасных беларускіх вышэйшых навучальных установах. Таму мы не можам пайсці па шляху удасканалення навучальных планаў, так як гэта робіцца ў фармалізаваных вышэйшых навучальных установах. Мы даем столькі часу выкладчыку, колькі яму патрэбна, каб выкласці на пэўны момант сваю галоўную думку. І гэта могуць быць курсы, там 5 лекцый, 10 лекцыяў. Заняткі могуць цягнуцца месяц або цэлы год. З гэтага года пачнецца, вот якраз я буду весці адну з такіх школаў майстэрняў, дзе буду просто займацца тым, чым я займаюся, але ў прысутнасці слухачоў. Это будзе называцца школа Бібліі. Назву гэту я ношу з сабою вельмі даўно, але што пад гэтым маецца на ўвазе самы шырокі спектр даследаванняў чалавечага мыслення, вытокаў чалавечага мыслення, вытокаў нашай светабудовы. Таму як мы бачым свет, як бачылі свет старажытныя цывілізацыі, як мы гэта бачым цяпер, і тое, як вот гэта, як наўпростава старажытная свядомасць, старажытны тып пабудовы тэкстаў звязаны з нашай свядомасцю, нашым пабудовы тэкстаў, як мы гэта можам расшыфраваць і што можам з гэтага здабыць.
Гэта будзе і вот што тут істотна, што я хочу, каб мае удзельнікі гэтай школы былі вельмі актыўныя і каб вынікам гэта было не проста далучэнне да таго, чым я займаюся, а абсалютна самастойная праца, магчымасці удзел у беларускім інтэлектуальным дыскурсе, запаўненне пакуль што вельмі рэдзенькай і свабоднай беларускай інтэлектуальнай прасторы. Я прапаную, скажем, стварэнне артыкулаў для Вікіпедыі на тыя тэмы, па якіх мы будзем працаваць. У сённяшніх беларускіх навучальных установах няма акадэмічнай свабоды, няма аўтаноміі выкладчыкаў, студэнтаў, аўтаноміі і незалежнасці веды як такой. Наша перавага у тым, што мы гэтую аўтаномію і свабоду забяспечваем. Але ж гэта адначасова і, напэўна, пэўны недахоп, бо мы б хацелі ў сталых формах забяспечваць гэтую свабоду. Это цалкам магчыма. А пакуль мы проста не можам усталявацца на адным месцы надоўга, і ў формах лятучага універсітэту свабода ёсць, можа, трохі не хапае грунтоўнасці. Я еще тут пару слов додам, да? Разумны чалавек, дасведчаны чалавек заўсёды знойдзе для сябе выкарыстанне. Ён заўсёды запатрабаваны у адрозненне ад таго, які неразумны, недасведчаны, хоць і мае пэўную спецыяльнасць, нешта можа рабіць рукамі там ці галавой.